Вітаю вас, паважаныя слухачы, гледачы гэтага стрыма. Пры мікрафоне са студыі Еўрарадыё працуе Марыя Вайтовіч. Сёння ў нас у гасцях праз Zoom дарацца Святлана Ціханаўская па канстытуцыйнай рэформе і супрацы з парламенцкай супольнасцю Анатоль Лябедзька. Вітаю вас, спадар Анатоль. Вітаю вас, Марія, і нашых гледачоў, слухачоў. Будзем сёння размаўляць пра адну з самых сур'ёзных праблем гэтага тыдня. Гэта знікненне Мікалая Статкевіча, чалавека, які больш за дзесяцігоддзе заставаўся адным з самых паслядоўных апанентах Лукашэнкі, чалавека, які нават пасля шматгадовых зняволенняў не адмовіўся ад сваёй пазіцыі і ад сваёй краіны. Я нагадаю, што вы можете быць актыўнымі, пакідаць свае каментары, пытанні пад гэтым стрымам. Будьце, калі ласка, актыўныя і рабіце гэта, калі для вас гэта бяспечна. Падпісвайцеся на наш YouTube-канал, канал Еўрарадыё. Мы пачну, напэўна, з таго, што на гэтым тыдні Лукашенко ў нечаканай форме каментаваў сітуацыю са Статкевічам. Маўляў, яго вызвалі, бо ён хутка памрэ, не дай Бог, у турме, але дзе цяпер палітыку і ў якім ён стане да гэтага часу не ясна. Я прапаную паглядзець гэтае відэо, где Лукашенко кажа пра Міколу Статкевіча. Даже вот этого Статкевича. Ну, человек уже на исходе. Он же уже скоро помрет, не дай Бог, в тюрьме. Ну зачем это надо? Ну, он хочет быть лидером. Туда зашел, вроде на нейтральную или куда полосу перешел к литовцам. Ребята спросили, ты в Беларусь хочешь? Ты в тюрьму? Пойду в тюрьму. Хорошо. Забрали его. Не бросишь же его, все-таки наш человек, гражданин, вернее, наш. Забрали его в Беларусь. Зачем обижать? Но если он хочет лидером быть по сжиганию автомобилей и домов милиции, ну то пускай там находится. Если он хочет свою старость как-то оформить и по-человечески прожить ее, ну хотя бы как Поздняк, тот уже вразумило ему, что санкции это не против Лукашенко, это против народа. Но если ты хочешь по-человечески, ну хватит, уже повоевал. Это другая история. То есть и по-человечески надо подходить. Я нагадаю нашим слухачам, што некалькі дзён таму спадар Мікола Статкевіч быў адным з тых 52 палітвязняў, якіх вызвалілі і перавозілі, везлі ў бок Літвы, але на мяжы ён выйшаў з аўтобуса і пайшоў назад у Беларусь. З гэтых пор нічога не было вядома, дзе ён, што ён робіць, і увогуле я ведаю, што спрабавалі даведацца, гэта вельмі цяжка, і вось усе гэтыя дні Лукашенко маўчаў, чамусь вось раптам загаварыў. Як вы лічыце, спадар Анатоль, чаму, на вашу думку, Лукашенко вырашыў публічна пракаментаваць сітуацыю са Статкевічам толькі вось цяпер, учора? Давайте ўсё ж такі пачнем з нейкага пазітыва. Мы ведаем, что Микола у Беларуси и есть признание Лукашенки. То бок не будет ситуации, что человек просто зник, як гэта было с Ганчаром и Захаранком. Тут есть свой позитив. Чаму Лукашенко реагуе публічна? Тут таксама есть некалькі чыннікаў. Ну, па-першае, яму ўсё ж муляе, і ён хваравіта гэта успрымае, а з другого боку ён спрабуе знаходзіцца у фармаце такога свайго хлопца для Трампа і амерыканскай адміністрацыі. І таму ён спрабуе быць такім лайтовым, нават чалавечным. Я думаю, што вось гэтыя дзве састаўляючыя. З аднаго боку для яго это непрыемная сітуацыя, а з другога ён бачыць, што для яго у гэтай ўсёй гульні ўсё ж такі галоўнае гэта амерыканскі бок, і ён тут хоча пазіцыянаваць сябе як чалавек, які калі даў слова, то ён яго вытрымлівае. Вот ён паабяцаў Трампу, што ён вызваляе людзей, ён вызваліў.
Ну, не захацеў Статкевич вярнуцца, не вельмі прыемна, але ну калі ласка, наступны, я думаю, крок, хутчэй за ўсё, Рыбакоў ужо напісаў пісьмы Колу, Келагу, што мы выконваем свае абавязкі. Але вот не хоча Статкевич вяртацца. Калі хочаце, едзьце ў камеру, забірайце яго, садзіце ў Белаве і першым рэйсам хай ён ляціць у Вашынгтон. Хутчэй за ўсё, вось мой такі прагноз, чаго нам чакаць. Ну, а тое, што Лукашенко робіць закіды, што Статкевич такі, глядзіце, і хворы, і занядбалы. Ну, прабачце, мы глядзім на Лукашенко і бачым яго стан здароўя. Тут ён хоча як бы зрабіць акцэнт не на якраз мужнасці Статкевича, не на яго моцы, а спрабаваць пазіцыянаваць яго як чалавека ўжо старога, хворага і гэтак далей. Хаця ва ўспрыняцці людзей якраз усё наадварот. І вот тут Лукашенко спрабуе змікшыраваць вот эту сітуацыю. О, цікава, у мяне было пытанне наконт гэтага, як вы лічыце, гэта вось прызнанне слабасці рэжыму ці цынізм, калі ён кажа, што Статкевич хутка памрэ? Тут такая солянка, я б сказаў, што ну, Лукашенко вельмі важна, каб вакол яго былі альбо прыгожыя дзяўчаты, і гэта якраз пазіцаванне таго, што ён яшчэ, вот такі перац. А з другого боку, ну, такія нейкія занямоглыя, яшчэ больш занямоглыя, чым ён. Вот гэта такая карцінка, якую стварае прапаганда. І ў гэта не ўпісваецца вобраз Міколы Статкевича, які, не гледзячы там на свой узрост, ён можа і дзверы выбіць, і ён праяўляе і характар, і моц, і зараз ён дзейнічае не проста як палітыка, а як чалавек, які піша гісторыю. І такога даўно ўжо не было у Беларусі, і натуральна, што Лукашенко не можа вот стварыць вакол сябе такую ауру і такі вобраз. І таму вот гэта самае балючае у файле Статкевича для Александра Лукашэнкі. Зразумела, я яшчэ звярнула ўвагу, дзе ён кажа, што Статкевича забралі ў Беларусь, каб не крыўдзіць. Ну вот гэта тое, што я сказаў. Якраз Лукашенко будзе прадаваць вось эту сітуацыю амерыканцам, што ён выконвае свае абавязкі. А калі нехта не ўпісваецца ў гэтыя стандарты, ну гэта не яго праблемы, тады вы самі вырашайце. І тут ёсць пэўны такі прагматычны разлік, што амерыканцы, ну, яны як бы праехалі гэты прыпынак. Мы ведаем, што Трамп, ён хоча атрымоўваць танна добрыя дывідэнды, то есть укладвацца невялікімі рэсурсамі, а з гэтага атрымоўваць нейкія пэўныя плюшкі для сябе. І вось ён гэта ўжо зрабіў. Гэта ўжо прайшло. І разлік на тое, што амерыканцы зараз не вельмі заклапочаны там правамі чалавека, гэта не той прыярытэт. І Лукашенко спрабуе гэта выкарыстаць у адносінах з амерыканцамі, таму што стратэгічна для яго самае галоўнае гэта вярнуць легітымнасць і суб'ектнасць. І ён імкнецца гэта зрабіць праз Белы дом, праз Трампа. Спадар Анатолій, я разумею, што Мікола Статкевич хутчэй за ўсё знаходзіцца недзе зараз у камеры. Спадзяюся, што не ў бальніцы. Я хацела бы вось запытацца наконт вашага прагнозу. Вы кажаце, што магчыма будзе так, што Лукашенко прапануе ўсё ж такі там амерыканцам праляцець, там зноў прыехаць за Статкевичам, так, забраць яго і гэтак далей. Улічваючы ягоны характар і тое, што ён зрабіў на мяжы з гэтым гісторыя з гэтым аўтобусам, улічваючы наколькі ён моцна любіць сваю, кахае сваю жонку Марыну Адамовіч, ёй вялікае прывітанне і словы падтрымкі, я думаю, ад усіх нашых слухачоў і прыватна ад Еўрарадыё. Але ўсё ж такі ён вярнуўся, так, і выбачыўся перад ёй, што ён так зробіць і будзе хутчэй за ўсё зноў за кратамі. Ці можа ён пагадзіцца і што можа паўплываць на ваш позірк на ягонае рашэнне?
По моему перакананню, план, як дзейнічаць на выніку магчымай дэпартацыі, у Статкевіча ўзнік не падчас таго, як іх везлі ў аўтобусе да мяжы. Гэты план быў у ім, у яго галаве, і для яго тое, што ён рабіў, это не быў экспромт. Это не была нейкая нечаканасць. Вось іншыя, хто з ім быў, яны пасля гаварылі, ну, каб мы ведалі, каб быў нейкі такія спланаваныя дзеянні, то, магчыма, і мы б засталіся. Вось якраз Мікола Статкевіч ён адрозніваецца ад тым, што у яго ўжо ёсць план і на бліжэйшы там дзень, і на бліжэйшы там год, і на розныя сцэнары, якія могуць быць. У тым ліку і сцэнар дэпартацыі. То бок там нейкія нюансы маглі, вот, як гэтыя дзверы выбіць, вот гэтая праблема стаяла. А тое, што Мікола не збіраўся ні пад якім там соусам, каб яго там ці выціснулі, ці дэпартавалі, ці ён сам пагадзіўся, гэта яго прынцыповае рашэнне. І гэты план, падкрэсліваю, у яго быў. Ён нарадзіўся там не учора і не пазаўчора. Таму тут што будзе рабіць Статкевіч, залежыць зараз толькі ад аднаго чалавека, ад самого Міколы Статкевіча. Але падкрэсліваю, што ён зараз дзейнічае, зыходзячы не з палітыкі вот сённяшняга дня. Ён глядзіць і бачыць эту карцінку значна шырэй і больш маштабней. І, магчыма, ён думае якраз вось пра сваю місію, якую ён мусіць выканаць. Таму палітзняволеных, як я кажу, вельмі шмат, Статкевіч адзін. Сапраўды, я вось таксама звярнула ўвагу, наколькі ўся гэтая гісторыя з вызваленнем палітвязняў, асабліва чамусьці вось менавіта гэтым разам, так, ужо былі такія вось выпадкі, калі людзей выпускалі, яно, ну, я кажу, холодны душ такі для ўсіх нас, так? Усе проста, і сам учынак Статкевіча выклікае такую моцную павагу. Я бачу, колькі ўсяго людзі пішуць у каментарах, я бачу, колькі ўсяго, там, колькі слоў, такіх вось падтрымкі, цёплых слоў пішуць той самай Марыне Адамовіч, так, ну, таму што вось неяк так зноў беларусы, вось сітуацыя, якая зноў нас трошкі пачала кансалідаваць. Але ёсць моманты, вось, і мы пра іх пагаворым трошкі пазней. Я б хацела яшчэ паразмаўляць пра сітуацыю увогуле, дзе можа знаходзіцца Статкевіч, так, была такая версія, у газеце «Наша Ніва» выйшаў там матэрыял, што Статкевіч нібыта знаходзіцца ў калоніі ў Глыбокім. Вось гэтыя звесткі ні з чым не падмацаваныя. Шмат хто ўжо спрабаваў гэтае выявіць. У калоніі нічога не адказваюць, нават жонцы сказалі, звяртайцеся цягам 15 дзён, мы, магчыма, вам там адкажам нешта, вось тое. Скажыце, калі ласка, як гэта выглядае ў прававым і ўвогуле чалавечым плане? Камунікацыя з жонкай, дакладней яе адсутнасць. Па-першае, што мы дакладна ведаем зараз, што Мікола ў Беларусі. Другое, што з вельмі высокай верагоднасцю, што ён знаходзіцца за кратамі. Я думаю, хутчэй за ўсё, адразу з мяжы яго прывезлі у амерыканку, у КДБ і чакалі палітычных рашэнняў, таму што юрыдычных прававых рашэнняў тут няма. Палітычнае рашэнне, яно магло быць і такім, што яго атапіраваць назад у калонію, дзе ён і быў. Што адносна выпрабаванняў, якія зараз леглі на плечы Марыны, ну, канешне, гэта ўсё агідна, ўсё гэта мярзотна, таму што нават атрымаць простую інфармацыю, дзе родны блізкі чалавек, яна не можа. І гэта яшчэ раз падкрэслівае антычалавечую сістэму, якую стварылі за 30 гадоў яе архітэктары.
у гэтай сітуацыі зроблены ўжо пэўныя захады, і тут вот я маю якраз спадзяванне там на амерыканскую дыпламатыю, што яны могуць высветліць гэтую сітуацыю. Таксама могуць тут быць карыснымі і пэўныя структуры такія, так як чырвоны крыж, напрыклад, каб проста зведаць, дзе канкрэтна фізічна знаходзіцца Мікола, і вот этот найбліжэйшы крок, які патрэбна зараз зрабіць. І хочу сказаць, што такія захады, каб гэта адбылося, яны зроблены, і засталося, відаць, толькі нам чакаць, што ў бліжэйшы час мы ўжо дакладна, не па версіі нейкіх ананімных крыніц, але будзем ведаць, дзе знаходзіцца Мікола Статкевіч. Пакуль ведаем, Беларусь, краты. Так, я яшчэ хацела удакладніць, што Міколу Статкевіча пасадзілі за краты ў 2020 годзе вясною на 14 гадоў ад пачатку, так, і 3 апошнія гады вось Марына Адамовіч не атрымлівала ніякай інфармацыю увогуле таксама, дзе ён. То бок праблема яна не толькі апошніх дзён, яна тычыцца увогуле ўсяго тэрміну і стаўлення да спадара Міколы Статкевіча, які, як мы ведаем, ужо за кратамі перажыў інфаркт. Вось, але прыемна бачыць ягоную мужнасць, прыемна чуць ад спадарні Марыны, што ён вось і па голасу ўсё ніяк там не змяніўся, вось, і працягвае падтрымліваць нас тут на волі вось сваімі такімі ўчынкамі. Пытанне з чату. Подписывается наш глядач-слухач. Паважаны Анатолий Владимирович, як вы лічыце, чаму ўсё ж амерыканцы пайшлі на вызваленне? Які галоўны складнік гэтага рашэння? Я ўжо часткова пра гэта гаварыў. Трамп, яго стратэгія атрымоўваць хуткія пазітыўныя вынікі за кароткі час і з мінімальнымі намаганнямі. І калі б адбылося першае вызваленне з удзелам амерыканцаў, я думаю, што Трампу гэта зайшло. Насамрэч, якія тут выдаткі? Накіраваць дэлегацыю ў Менск, даць ім камандыровачныя, там, сутачныя. А па выніках уся сусветная прэса напісала, Трамп вызваліў вот столькі-то людзей. І гэта трапляе так у эго Трампа, і гэта яму падабаецца. І для нас гэта добра, што ў яго ёсць матывацыя рабіць наступны крок. Вызваляць вот ужо 51 чалавек і больш, і імкнуцца да таго, каб у Беларусі гэта фіксаваная лічба, 1300 чалавек, яны выйшлі на волю. Таму тут супадзенне, так, наш інтарэс, каб людзі былі на волі, а у Трампа гэта тое, што ён знаходзіцца ў фокусе увагі, і гэта стварае вакол яго пазітыўны вобраз чалавека, які вызваляе людзей з турмы. Яму гэта важна. Вот мне падаецца, гэта асноўны складнік. І, канешне, могуць быць розныя іншыя абгрунтаванні, чаму гэта робіцца, наколькі тут можна ўвязваць там Расію, Украіну, Кітай, але мне падаецца, ўсё ляжыць вось тут на паверхні. І ёсць матывацыя ў Лукашэнкі, я пра гэта таксама ўжо азначаў, што яго галоўная задача зараз спрабаваць вярнуць сабе легітымнасць. Прайшло 5 гадоў, а вось гэты горад, дзе Александраў вузел, ён не развязаны. У Еўропе мы бачым такую тундру, тут векавая мерзлата, і не бачна ніякіх прыкметаў, каб палепшыць стасункі. А вот з амерыканцамі гэта атрымоўваецца. І Лукашенко спрабуе праз іх вярнуць сабе легітымнасць. І ён ад гэтага ўжо таксама мае пэўныя бонусы. Гэта дазваляе яму кансалідаваць яго вертыкаль унутры краіны. Ведаеце, для яго электарата, хай ён там і адносна невялікі, для яго генералаў важна, што з амерыканцамі ёсць камунікацыі, што сюды прыязджаюць пасланцы Трампа, ціснуць руку Лукашэнка і нават абдымаюць, і гэта кансалідуе яго электарат і робіць больш маналітным вот эту вертыкаль. Лукашенко гэта вельмі важна ў сітуацыі, калі ў яго няма падтрымкі большасці людзей. Калі ён не здольны выйграць не тое, што прэзідэнцкія выбары, але нават і мясцовыя, калі праводзіць іх як выбары, то это азначае, што бліжэйшая перспектыва ён мусіць трымацца на падтрымцы
сілавікоў і сваёй вертыкалі, і яму трэба яе ўмацоўваць. І вось праз гэта ён гэта робіць. То бок я бачу, што тут якраз вось такая сінергія інтарэсаў і матывацыі. Для нас важна вызваляць людзей, Трампу атрымоўваць маляваць свой пазітыўны вобраз, а Лукашенко пакрыху спрабаваць вяртаць легітымнасць і кансалідаваць свой электарат і сваю вертыкаль. Дзякуй. Яшчэ тут каментуюсь таксама Швеаталіс. Добра, калі не пачнуць лячыць, бо Лукашенко сказаў, што хворы могуць і залячыць. Ці памятаеце вы такія выпадкі ў нас увогуле ў гісторыі палітыкі Беларусі? Ну, мы ведаем прыклад трагічнай смерці Геннадія Карпенкі, і там таксама гэта было звязана з пэўнымі лекамі, і гісторыя застаецца з вялікім пытальнікам. Што датычна Мікалая, то мне падаецца, вот зараз Лукашенко мусіць, умоўна кажучы, сам быць ахоўнікам Статкевіча. Ну, такая сітуацыя. Яму зараз... па-першае, для Лукашэнкі ідэальная сітуацыя, калі людзі з чорнага спіса яго апанентаў, а Статкевіч, натуральна, з гэтага спіса, яны альбо ў турме былі, альбо за межамі краіны. Вось ці там. Яны не могуць быць на волі, на свабодзе. Яны не могуць быць у Беларусі, хадзіць па праспекту Незалежнасці, ці паехаць там у Жабінку, ці Смаргонь. Вось гэта трэцяе, гэта выключана для іх. Лукашенко не хоча, каб моцныя апаненты былі ўнутры краіны. І калі яны там яшчэ застаюцца, вот для іх ёсць пэўная пагроза. А зараз Лукашенко, мы ведаем, які за ім шлейф. Эскадрон смерці, забойствы. Тут одна можа быць толькі небяспека. Лукашенко можа сам не даваць нейкі загад, ліквідаваць нейкага чалавека. Але ён стварыў такую сістэму, якая ўжо сама па сабе аўтаномна з'яўляецца пагрозай для здароўя і жыцця. Вот 9 чалавек спіс тых, каго гэта сістэма забіла. Забіла якраз за кратамі ў калоніях. І я не думаю тут, што вот Лукашенко персанальна там па ўсіх 9 даваў нейкія загады. Але сістэма, якую ён стварыў, яна ўжо небяспечная для людзей. Таму можа здарыцца ўсё, што заўгодна. Тым больш вот у нашай пенітенцыярнай сістэме такой, якую стварыў Лукашенко. Але добра, сапраўды, што ўсё ж такі амерыканскі бок павінен несці гэту адказнасць за гэтую здзелку, і я спадзяюся, што і прадстаўнікі Дэмсілу, я ведаю, што Святлана Ціхановская таксама ўжо звярталася да амерыканскага боку, і Еўрапарламент, так, усе яны ўсё ж такі адрэагуюць, і ў Амерыцы таксама, і будуць патрабаваць, каб сказалі, што са Статкевічам, так, узяць яго пад назіранне, так, такое вось усяго света, каб з ім нічога не здарылася. І я таксама спадзяюся, што Лукашенко ў гэтым моманце, проста яму невыгадна, каб са спадаром Міколай нешта сталася. Таксама пішуць у каментарах, што вельмі шкада, што ў гэты самы момант, калі Мікола Статкевіч вярнуўся ў Беларусь, у самой Беларусі няма ніякага супраціву. Вось хто гатовы сёння ўвогуле ў Беларусі там выйсці, нешта рабіць і... Ведаеце, супраціў мае розныя формы. Я так разумею, што вы маеце на ўвазе нейкія публічныя акцыі. Мы ведаем, чым яны завяршаюцца. Вось адзін з тых, хто выйшаў зараз на волю, лідар партыі Зялёных Дмітрий Кучук. Калі забілі у Расіі Навальнага, забілі за кратамі ў турме, ён проста вырашыў прыйсці да расійскай амбасады і запаліць знічку. І вось гэты запал знічкі яму каштаваў 6 гадоў турмы, і каб яго не выцягнулі, у яго быў новы судовы працэс, яшчэ маглі дакінуць 2 гады. То бок, канешне, людзі ўзважваюць, ці выйсці фіксацыя нейкай салідарнасці і трапіць там на 5, 6, 7, 8 гадоў,
ці лепш усё ж такі знайсці нейкія іншыя формы. Для мяне форма супраціву, ведаеце, яшчэ і такая, калі я атрымоўваю інфармацыю, што жыхары Случчыны, звычайныя людзі, якія не актывісты палітычных партый, грамадскіх арганізацый, але яны там у розных месцах абмяркоўваюць і гавораць: Статкевіч, это ж наш зямляк, мы ім ганарымся. Гэта таксама форма, ведаеце, такое супраціва. І гэта тое, на што, відаць, разлічваў і Мікола, каб гэтыя хвалі ад мяжы беларуска-літоўскай, яны дашлі не толькі да Случчыны, але да самых такіх глухіх мясцінаў Беларусі. Каб людзі ацанілі, што ёсць яшчэ і тыя, хто можа ахвяраваць і жыццём дзеля таго, каб былі перамены, каб руйнаваць вот гэтыя сцэнары, якія прапануе рэжым. Таму давайте ўсё ж такі будзем больш так спакойна адносіцца да гэтага. Вельмі важна, каб пра гэту сітуацыю з Міколам Статкевічам ведалі не толькі ў Еўрапейскім парламенце, які вось нядаўна выступіў з заявай. Сёння, дарэчы, спецдакладчык ААН будзе рабіць спецыяльную заяву, а гэта азначае, што ААН гэта не толькі тут Еўропа, дзе больш-менш ведаюць пра тое, што ў Беларусі, але гэта, значыць, заява пойдзе і ў Лацінскую Амерыку, там, і ў Афрыку, і гэтак далей. Вось зараз трэба біць у званы, і каб гэты звон чула як мага большая колькасць людзей у Беларусі. І тут што тут гаварыць прапагандзе вельмі складана. Што самае моцнае, што там боты зараз робяць, тое, што 69-гадовы Мікола выбіў дзверы ў аўтобусе. Но, ведаеце, у большасці людзей тут скажуць, відаць, ну, круты мужик, калі ён здольны гэта зрабіць і здольны стаяць на сваім, што ён адказваецца свядома ад свабоды для таго, каб гэта свабода была ў цэлай краіны і ў народа. Я думаю, што прапаганда тут вось зрабіла дакладна на руку якраз дэмакратычным арыентаваным беларусам, так, тут калі ўсё пазакрывалі ўнутры краіны, так, шмат незалежных медыя сёння не ў Беларусі, там прызнаны экстрэмісцкімі, так, вось прапагандысцкіх проста крыніц льецца такая вось важная, добрая інфармацыя, за што вельмі ўдзячны нашим прапагандыстам. Вось, дарэчы, Еўрапарламент і Amnesty International назвалі сітуацыю гвалтоўным знікненнем. Наколькі гэта важна для ціску на Мінск у гэтай сітуацыі? Калі вось выказваюцца, калі менавіта называюць гвалтоўным на ўвесь свет, ну і што, ну назвалі, і што далей? Не, ну, зараз рэжым не можа гэта вот ігнараваць, таму што тут вельмі канкрэтная сітуацыя. Адна справа, калі прымаюцца нейкія заявы агульнага такого зместа, што там мала дэмакратыі, што не хапае свабоды, і оно неяк агульнае, оно так расцякаецца, размываецца. А тут вельмі канкрэтная сітуацыя, канкрэтны чалавек, канкрэтны прыклад. І тут, канешне, будуць рабіць выгляд, што ім усё роўна Божая раса, але на самой справе гэта важна. Вот гэты звон, ён мусіць быць вельмі моцным, і я разлічваю, што да гэтага далучацца, ну, як мінімум, кангрэсмены і ЗША, і гэта будзе такі ціск, уплыў усё ж такі на тых, хто вядзе перамовы, размовы з Мінскам. Так што вот гэта тыя ручайкі, якія сцякаюцца ў адну раку, і якая можа падмываць рэжым Лукашэнкі. І хоч не хоч, яны могуць у публічнай прасторы заявляць адно, але гэта ўплывае і на той тонкі лёд перамоўнага працэса, які зараз ёсць у Лукашэнкі з Белым домом і з адміністрацыяй Трампа. Але я правільна разумею, што галоўныя інструменты, каб рэальна вызваліць Міколу Статкевіча, ёсць толькі ў Злучаных Штатах. Сёння, як у асноўных, ну, назовем так, партнёраў ужо і удзельнікаў здзелкі, ладна, з Лукашэнкам. Ну, ведаеце, галоўны тут бенефіцыары у руках каго рашэнне канчаткова, гэта Статкевіч, гэта нават не Амерыка. У яго была магчымасць пакінуць Беларусь, яна застаецца, падкрэслівае.
Я абсолютно вот перакананы, что Рыбаков докладно накатаў гэтые письма у Вашингтон и отправил, что ну забирайте гэта Статкевича и давайте вот откроем маршруты Белавия, Вашингтон и хай он туды ляціць. Якраз рашэнне прымае Статкевич і ў гэтым незвыклай ситуации. И Америка не заставіць яго это зрабіць. Ну якім чынам? Я шчыра кажучы, увогуле не разумею такі страх Лукашэнкі наконт таго, што вось, ну, напрыклад, ён не гатовы там выпусціць там, ну, таго ж Міколу Статкевіча менавіта сёння. Так? Цікава, вось давайте паразважаем тогда. То бок Статкевіч моцны лідар, так? І што будзе? Усё роўна людзі напужаны ў Беларусі ўнутры краіны, так? Людзі пойдуць на вуліцы, не ведаю, што для гэтага трэба зрабіць. Магчыма, у такога лідара і такога моцнага чалавека, як Мікола Статкевіч, ёсць нейкія інструменты, ён сапраўды ўмее натхняць. Вось. Але ўсё ж такі, ну, Лукашенко мог спокойно по своему плану сказать, ну, хай жыве, показаць, які ён такі вось талерантны. Вось. А далей, калі раптам нешта адбываецца, Статкевіча зноў сажаюць, вось ён парушыў, тут уж, прасціце, мы з вами не дамаўлялись вось на такую гісторыю, гэтае новае парушэнне. Ну, то бок, я бачу такі сцэнар, як бы ён мог себе паводзіць. А што бы вы сказалі? Ну, добры піар быў бы, дарэчы, для яго. Па-першае, Лукашенко не будзе ствараць прэцэдэнты. Як толькі ён створыць прэцэдэнт, што можна не выязджаць і можна заставацца на волі ў Беларусі, бо яго ж яшчэ ў турмах толькі, што ведаюць праваабаронцы, 1300 чалавек. І тады ўжо атрымоўваецца, што на волі не адзін Статкевіч, а умоўна кажучы, яшчэ 2-3 сотні з такімі ж думкамі. А гэта ўжо сіла. Гэта ўжо арганізацыя, гэта структура. Астаўляць іх унутры Беларусі, ну, Лукашенко, па-другое, ён ужо прайшоў праз гэта. Яго муж таксама казалі, ну, Александр Григорьевич, ну, давайте зарэгіструем там Ціхановскую. Ну, што яна там, жанчына, якая там займалася ўвесь час дзяцьмі, там на кухні бавіла, ну, нічого, ніякай пагрозы няма. Ну, выглядала як быццам так, і таксама прысутнічала нейкая пэўная там логіка. А што з гэтага атрымалася? 2020 год, якім Лукашенко харкае да сённяшняга дня. Таму не, прабачце, вот паўтараць вот гэтыя нават, ствараць нейкія маленькія вот выспачкі, з якой можа нешта з'явіцца, Лукашенко зараз не гатовы, ён не пойдзе на гэта. Ён не будзе гэта рабіць. І мы бачым гэта па апошніх 2 выбарчых кампаній, якія былі стэрыльнымі як ніколі. У мясцовыя саветы, у нейкіх там Цюцькавічах не дапускалі нават ніякай альтэрнатывы. І гэта страх, з якім ён жыве. Таму вот чалавек, унутры якога вот такі досвед негатыўны, якога страх, які не хоча ствараць прэцэдэнты, каб яго там на мяжы не выбівалі дзверы і іншыя і не вярталіся ў краіну, Лукашенко на гэта не пойдзе. Таму, падкрэслю, для Лукашенко ідэальны варыянт. Альбо ты сядзіш за кратамі, под надзором, под ключом, тебя никто не бачит, тебя никто не чуе, альбо, калі ласка, ну, вылетай, выезжай з краіны, хоць у Америку, хоць у Літву. Ну, ясна, я больш казала не толькі пра інструменты па такому вызваленню і менавіта выезду з краіны, так, Мікола Статкевіч, пра інструменты ў тым ліку, каб назіраць і кантраляваць, у якім ён стане, каб была сувязь жонка, як мінімум, калі ўсё ж такі, окей, чалавек зрабіў выбар, сядзець за кратамі, і іншага выйсці няма, варыянта няма. Вось, ці можна паўплываць на тое, каб усё ж такі гэта было, ну, па-чалавечы, як бы збоку быў кантакт з блізкімі, як мінімум. Не, ну, гэта так, і гэта яшчэ магчыма. Я вот гэта не выключаю, што Лукашенко можа сказаць, Марына, ідзіце і адчыняйце там дзверы і размаўляйце. Я якраз гэтага не выключаю, але вось вяртаючыся да вот гэтай часткі нашай размовы, вы вот уявіце Статкевіч на волі. Но ён не будзе сядзець ціха. Ён выйдзе з мегафонам там на вуліцу і будзе агітаваць.
І гэта для людзей, людзі будуць там за вуглоў, за кожнага вугла выглядаць і говорить, ну мужик, ну файна, ну моцна, ну маладзец. Я гэтага не магу, але я вот схіляю галавою, здымаю капялюш перад ім. І адразу у яго з'явяцца паплечнікі, тыя, хто пойдуць таксама з такімі ж наратывамі і з такім тыпажом паводзінаў. Вось гэта немагчыма. А тое, што Лукашенко, як я кажу, ён жа, ну, мы по-рознаму даём ему самыя розныя там эпітэты, характарыстыкі, але адна з іх ён яшчэ, як кажуць, хітра зачосаны. Тут ён можа праяўляць і гібкасць, калі гэта вядзе яго да яго нейкіх такіх мэтаў. Таму паглядзім, калі, напрыклад, вот амерыканцы зараз могуць паўплываць на сітуацыю, каб і Марына сустрэлася з ім, як мінімум, каб мы ведалі канкрэтна, у якой калоніі там сядзіць ён і што адбываецца. Гэта рэалістычная задача вот на сённяшні дзень. І тая, супраць якой дакладна не будзе і сам Мікола Статкевіч. Ну, не будзеш адмаўляцца, калі нехта да яго прыйдзе і ён можа нешта перадаць, нейкае новае там пасланне да ўсіх нас. Дзякую. Тым часам унутры беларускай апазіцыі зноў напружанне. Выконваючы абавязкі старшыні партыі «Народная грамада», якую, дарэчы, узначальваў сам Мікола Статкевіч, Яўген Вільскі піша на сваёй старонцы ў Фейсбуку пра тое, што офісныя палітыкі не зрабілі дастатковых намаганняў на мяжы, каб дапамагчы Статкевічу застацца на волі. Дарацца Святланы Ціханаўскай па канстытуцыйнай рэформе, супрацы з парламенцкай супольнасцю, Анатолій Лябедзька хацеў бы адказаць на вось гэтыя закіды. Я ведаю, што вы назвалі гэты допіс у Фейсбуку спадара Вільскага маніпуляцыяй. Што там не так, я не ведаю, ці вы можете, ці перад вачыма у вас гэты допіс, вось што канкрэтна вас там зачапіла? Так, я пачытаў учора гэты пост, і ведаеце, калі гэта пазіцыя Яўгена Вільскага, ну то окей. Ведаеце, зараз няма дэфіцыту ў экспертах па Ціханаўскай і офісу Ціханаўскай. Іх больш, можа, патрэбна. Але калі гэта афіцыйная заява выконваючага абавязкі партыі «Народная грамада», то, прабачце, гэта ўсё выглядае тухла і кісла. Таму што партыя «Народная грамада» вось зараз у гэтай сітуацыі, пра якую мы гаворым, пра Міколу Статкевіча, яе стратэгія павінна быць наступнай. Яны павінны быць у першых шэрагах аб'яднання ўсіх, кожнага і кожнай вакол вот этой сітуацыі, вакол Міколы Статкевіча. Ключавое слово «яднанне», а не, прабачце, сядзець там на лавачцы каля пад'езда з двумя там бабулькамі і адным дзядулькам і генерировать вот гэтыя фейкі, вот гэтыя маніпуляцыі. Давайте, каб я трошки наши слухачы, гледачы, яны разумелі, вось пра што ідзе гаворка. Я разумею, што гэты допіс не ўсе бачылі. Па-першае, цалкам гэты допіс можна пачытаць ці на старонцы ў Фейсбуку Яўгена Вільскага, ён адкрыты, ці у нас на Еўрарадыё на сайце пад нашым анонсам. Я спецыяльна зрабіла скрын, каб было зразумела, але вось працытую. То бок, калі Мікола Статкевіч выйшаў з аўтобуса, офіс ведаў з самага пачатку і быў побач і афіцыйна. Сітуацыя цягнулася некалькі гадзін, і ніхто нават не зрабіў спробы неяк паўплываць на яго рашэнне. На хвілінку. Вось давайте я буду так зачытваць, а вы будете каментаваць. Ведаеце, калі Мікола выходзіў з аўтобуса, нікога з офіса не было і быць не магло на мяжы. Это поўны фейк. Давайте я тут тады скажу яшчэ, тому что там узгадваецца так, і што я там быў. Да, спадар Анатолій Лябедзька быў адказны за сустрэчу менавіта Статкевіча, за кожным быў хтосьці замацаваны. Гэта вельмі цікава, чаму ніхто не падышоў да Міколы і нават не паспрабаваў. Вось вы сапраўды былі адказным за Міколу Статкевіча?
Як гэта у вас фарміруецца, не ведаю, вы яго анёл-ахоўнік? У гэты дзень я зведаў пра вызваленне вялікай групы людзей прыкладна за гадзіну, калі гэта абвестка з'явілася ў медыа. І у мяне сапраўды была размова з маімі калегамі на офісе, і гэта якраз абвяржэнне таго, што зноў жа піша Вільскі, што офіс пусціў на самацёк, там людзі не ведалі, куды ісці, што рабіць, і што быў такі хаос і анархія. Вось, умоўна кажучы, калі ў 12 гадзін з'явілася інфармацыя, што вызваляюць людзей, у 12:05 ужо працавалі ўсе механізмы, як гэтых людзей сустрэць. І не проста сустрэць, а адказна. І быў такі адзін з сцэнароў, што мы не ведаем, калі прывязуць гэтых людзей і каго прывязуць. Таму даваць у інфармацыйную прастору нейкую інфармацыю там па прозвішчах, гэта вельмі небяспечна, гэта можа траўмаваць людзей. Мне таксама сказалі: Анатоль, вось для цябе добрых навінаў няма. Я зразумеў, што майго сына ў гэтых спісах няма. Але ведаеце, калі я ехаў да мяжы, у мяне ўнутры ўсё роўна нейкі голас мне гаварыў: а можа раптам. Таму вот з гэтай інфармацыяй не гуляюць, вот направо-налево яе не раскідваюць. І мне сказалі: Анатоль, калі ўзнікне сітуацыя, што нам просто трэба будзе, можа, на одну ноч людзей недзе размясціць, ты там з Міколам з 90-х, ты гэта зробіш? Я сказал: натуральна, канешне. І у мяне першая думка ў галаве: трэба памяняць бялізну. А праз 5 хвілін я быў ужо ў ліфце, і сам сабе говорю: слухай, Анатоль, это ж Мікола. Няўжо ён вот так просто пагодзіцца на тое, каб яго вывесці? Не спяшайся мяняць бялізну. І ўжо дома я атрымоўваю інфармацыю, што сапраўды Мікола на нейтральнай паласе. І другі званок да мяне ад маіх калег, яны кажуць: Анатоль, вот такая сітуацыя, Мікалай на нейтралцы, з ім размаўлялі дыпламаты, з ім размаўляла Марына, усё беспаспяхова, ці можаш, ты хочаш паехаць туды? І мой адказ, тут без всякіх прыдумак, я сказаў: ведаеце, я вельмі хачу паехаць, але я не буду нічога, ні ў чым пераконваць і адгавораць Міколу. Бо калі ён прыняў рашэнне, у яго ўжо ёсць план. Але я з вялікім задавальненнем яго б хацеў бы абняць і просто паглядзець, у якім ён стане фізічным. І так, і мы адразу ж пасля гэтага паехалі. Прычым ехалі з Денісам Кучынскім на хуткасці, якая там пасля можа адгукнецца яму нейкімі там штрафамі. Мы прыехалі на мяжу, і нам ўжо афіцыйна сказалі: вось, магчыма, ён яшчэ там, але той бок, я так разумею зараз, што это супрацоўнікі КДБ, яны нікога больш не пусцяць. Вот быў якраз перад вами, ці ёсць, і быў Вільскі, які пайшоў туды на 5 хвілін. То бок праўда ў тым, што мы туды прыехалі, але мы не маглі ўплываць на працэдуры. Працэдуры дыктавалі з тога боку, каму прыйсці, каму не прыйсці, каму можна, каму не. І мы тады пайшлі да тых, хто заставаўся яшчэ з палітвязняў на мяжы. А частку адправілі на дні, частка заставалася. І гэта таксама ўзнікла сітуацыя, таму што у многіх не было дакументаў. І хоць прынялі хлебам і солью літоўцы, але гэтыя працэдуры трэба было выконваць і афармляць кожнага паасобку. І калі зноў жа там пішуць, што там з офіса прыехалі рабіць фотокарткі, слухайце, людзі, станьце проста людзьмі. Я калі бачу, што гэтыя фотокарткі разышліся па сацыяльных сетках, і яны там збіралі велічэзную колькасць пазітыўных каментароў, таму што людзі ўпершыню убачылі, яны рэалізуюць гэтыя фотокарткі не таму, што там Вячорка ці Лябедзька, таму што яны ўбачылі тых, каго не бачылі 4-5 гадоў назад. Это нормальная рефлексія людзей. І я цешуся, што я туды трапіў, таму што мой телефон пайшоў па руках, і я просто глядзеў на гэтыя твары, змучаныя, гэтыя схуднелыя твары, калі яны маглі патэлефанаваць сваім родным і сказаць там: дарагая, любимая, каханая, гэта я, і я на волі. І я адчуваў сябе абсалютна шчаслівым чалавекам, што ў мяне ёсць хоць штосьці зрабіць для іх вось зараз і цяпер. І калі я чытаю вось такія
за ўвагі такія заявы. Статкевіч уяўляў рэальную пагрозу гэтым людзям і такое развіццё сітуацыі іх задавальняла. Людзі, вы вядзеце такую вялікую палітыку за мяжой. І за мяжой, я разумею, калі ўнутры краіны там людзі там спрабуюць там абараняць там сваю, не ведаю, там вось барацьба за ўладу ідзе. Вось калі гэта адбываецца тут, гэта просто, калі шчыра, смешна. Вось, дзякую вялікі спадар Анатоль, і дзякую, дарэчы, ось што хацела сказаць. На гэтым тыдні у нас шэраг эфіраў з палітвязнямі. Спадар Анатоля першыя проста хвіліны вызвалення дапамагаў нам звязвацца з гэтымі людзьмі, бо мы знаходзімся вось у Польшчы і не паспелі даехаць туды. І дзякую вялікі, што ёсць гэтая сувязь, што гэтыя людзі прыходзяць да нас, выказваюцца, і гэта вельмі вялікая праца, супраца і нагад нам усім, што як варта і важна заставацца разам, асабліва ў такіх вось сітуацыях. Марія, я толькі хутенька адрэагую вось на гэту завагу, бо яна так гучыць правакацыйна, што там Ціхановская нечага баіцца. Ведаеце, яна сапраўды баіцца. Яна баіцца, што хтосьці з палітвязняў, якія застаюцца ў турмах, стане 10-м у вот гэтым спісе тых, хто памёр ці каго забілі ў турмах. Вот гэтага яна баіцца. А мы ўжо чулі пра гэтую палахлівасць, калі Ціхановскі выходзіў. І некаторыя дапісваліся да таго, што говорыць, што вот Ціхановская хацела б, каб магчыма Сергей заставаўся ў турме, таму што яна баіцца. Вот ён прыйдзе і адразу тут усім стане цяжка і складана. Ну, выйшаў. І бачыце, сітуацыя нормально, ўсё роўна мэты і задачы ў нас застаюцца адны і тыя ж. Я хацеў бы яшчэ раз вярнуцца да шараговых чальцоў народнай грамады. Калі мы зараз хочам рабіць справу вызвалення краіны і Статкевіча, вам трэба мяняць стратэгію. Стратэгія яднання ўсіх, а не тое, каб разводзіць. І яшчэ адна рэфлексія. Евген Вільскі, вось ён не ведае некаторых людзей з офіса і прымяняе такую тэрміналогію, там нехта з рудымі вусамі. Ну, пазнаёмцеся, гэта Дзяніс Кучынскі, яго ведаюць усе міністры замежных спраў усіх краінаў Еўропы, а лідар партыі не ведае. І хачу сказаць, ну, тут выступіць як адвакат, таму што я ведаю, той жа Кучынскі робіць карыснага для Беларусі зараз больш, чым некаторыя цэлыя палітычныя структуры. Давайте шанаваць працу адзін аднаго. І тады будзе і вызваленне, і тады будзе поспех. Так што дзякую за магчымасць вось адрэагаваць і на гэта. Я не хацеў бы, каб гэта было дамінуючай тэмай, і добра, што мы это разгледзелі ў канцы. А так хачу усім нам пажадаць веры, моцы і сказаць, што наша задача застаецца яшчэ неверагодна вялікай, бо больш за 1000 людзей знаходзяцца ў турмах і калоніях. Дзякую вялікі. Нагадаю, што ў студыі для вас працавала Марыя Вайтовіч. У нас у гасцях быў палітык, спадар Анатоль Лябедзька. Я атрымала ваши пытанні. Я абавязкова задам некаторыя з іх спадару Анатолю ў наступным эфіры. Заставайцеся на Еўрарадыё. Дамовіліся. Дякую.